Сезон на збору чарніц зараз у разгары. І, дарэчы, яе ўраджай у гэтым годзе не бывала высокія. Па карысную ягоду жыхары Глузскага района Магілёўскай вобласці адпраўляюцца цэлымі сем'ямі. Людзі ў прамым сэнсе слова зарабляюць на ягадах. Дзікаросаў насельніцтва закуплена ўжо больш як на 800 тысяч рублёў. І збор ягад, як пераканаўся наш корэспандэнт Павел Савіцкі, рэальна папаўняе мясцовы бюджэт. Зараз мы знаходзімся ў аграгарадку Турыно Глузскага района. На вуліцах тут цяжка знайсці хаця б аднаго чалавека. І так практычна ў кожным суседнім населеным пункце. У сезон нарыхтовак практычна ўсе знаходзяцца ў лесе. Ягад сёлета як ніколі многа. Першыя ягоды, кажуць збіральшчыкі, пайшлі яшчэ 20 чэрвеня. За месяц некаторыя здалі іх на 100 тысяч рублёў. Многія свой адпачынак спецыяльна прысвяцілі збору чарніц. Если бы так каждый год было, вообще отлично. Попадаются такие ветки, что ужас. Вот сегодня с утра мы брали, там вообще прямо гронки. Як шмарганеш, так цела жменя. Некаторыя мясцовыя жыхары паспяваюць яшчэ да пачатку працоўнага дня набраць чарніц. 10 літраў ягоды, дарэчы, каштуе 14 рублёў. Цех глыбокага замарожвання Глузскага райспажыўсаюза перайшоў на кругласутачны рэжым і працуе без выхадных. Сезон хутка скончыцца, час губляць нельга. Цехом переработано черники на всей общей, в том числе и до Вальжской, более 600 тонн. Также в настоящее время произведена отгрузка черники на экспорт страны Евросоюза в количестве 180 тонн. Это может быть первый по урожайности год за 8 лет работы существующего предприятия. Глузкі район чысты ад радыяцыі, і гэта чарнічны край, таму нарыхтоўка ягад тут займаюцца 7 суб'ектаў гаспадарання з розных абласцей Беларусі. Заготовители оплачивают порядка 5% от прибыли налога на дикорастущую продукцию. Бюджет распределяется между сельскими советами. На территории чьих советов проходила заготовка дикорастущей продукции. У цэлым жа магутнасці Глузскага райпо разлічаны на захоўванне і перапрацоўку ягады аб'ёмам да 1000 тонн. Замароженыя тут ягоды, асабліва дикарослыя, з задавальненнем пакупаюць у розных краінах. Экспорт складае 70% ад агульнага аб'ёма перапрацоўкі. Але з завяршэннем сезона ягад работы тут менш не стане. Наперадзе сезон грыбоў. Павел Савіцкі, Миколай Соболев, телерадиокомпания «Могилев».